Прывітанне, мяне зовут Дмітрый Гурневіч, гэта падкаст «Куды коціцца свет». У ім мы гаворым з беларусамі пра свет, пра апошнія дасягненні ў медыцыне, ў навуцы, пра палітыку, пра вайсковыя перавароты, пра мірныя рэвалюцыі, пра ўсё на свеце. Гаворым таксама пра мастацтва, і сёння гэта наша тэма. За мінулы год у 100 найлепшых музеяў свету наведалася больш за 170 мільёнаў чалавек. Толькі ў адзін парыжскі Лувр схадзіла больш за 9 мільёнаў, а гэта практычна насельніцтва ўсёй Беларусі. Напрыклад, у нью-йоркскі Брадвей прыйшло 12 мільёнаў гледачоў. Навошта людзі ходзяць у музеі і тэатры, асабліва сёння у эру інтэрнэту? Пра гэта мы сёння пагаворым у падкасце «Куды коціцца свет». Куды коціцца свет? А мой сённяшні госць – гэта мастацтвазнаўца-экскурсавод Мікіта Моніч, былы супрацоўнік Нацыянальнага мастацкага музея ў Менску і аўтар ютуб-каналу «Каля культуры». Прывітанне, Мікіта. Прывітанне. Вялікі дзякуй, што запрасілі. Прывітанне. Вы ў Мадрыдзе, калі не памыляюся, так? Так. Там вельмі шмат музеяў. Раскажыце, калі ласка, вы, пэўна, і без Мадрыда гэта для сябе ўжо давно адказалі. Раскажыце нашым слухачам і гледачам, навошта ўвогуле патрэбнае мастацтва? Калі калісьці яго не было, і людзі жылі. Ой, слухайте, даволі даўно пачалі ўсё ж такі рабіць што-небудзь прыгожае. Ёсць такая вялікая дыскусія наконт таго, ад якога моманту можна адлічваць найстарэйшае мастацтва. Калі мы гаворым пра скульптуру, то гэта там каля 35-38 тысяч год таму. Першыя скульптуры знойдзеныя, прыгожыя, гэтыя вось жанчыны такія, венеры ўсе гэтыя палеалітычныя. А калі мы гаворым пра выяўленчае мастацтва, то калі раней мы думалі, што гэта 18-20 тысяч год, то зараз ёсць меркаванне, што і 100 тысяч год таму ўжо штосьці шкрэбалі, залазілі ў пячоры, прытым такія складаныя, каб туды залезці, і штосьці выяўлялі. Чаму? Натуральна, бо мы такія істоты, якім дасяжныя знакі, якія могуць рабіць вобразы. І гэтыя вобразы у нашай галаве даволі цікавыя, разнастайныя, яркія. Пэўная колькасць людзей у папуляцыі заўсёды хоча гэтыя вобразы адлюстраваць. Бо мы істоты схільныя да камунікацыі, і ў нас ввогуле ўсё наша існаванне гэта чалавек, сацыяльная жывёла. Вось мастацтва вельмі моцная крыніца, вельмі цікавы прадукцыйны эфектыўны сродак камунікацыі. Таму яно і існуе, і развіваецца, і цікавіць вось усе тыя мільёны і дзесяткі мільёнаў чалавек, што ходзяць па музеях ды тэатрах. Гэта толькі 100 музеяў. Я думаю, што рэальна гэта лічба ідзе практычна пад мільярд. Але вось скажыце, калі чалавек есць, напрыклад, стейк, то ён можа адчуць там смак, яму это падабаецца. Гэта можна аб'ектыўна ацаніць. Больш за тое, часам это і карысна таксама, розная ежа, которую мы яму. Вось што практычна дае спажыванне мастацтва чалавеку? Па-першае, задавальненне. І тут ввогуле існуе вялікая колькасць стэрэатыпаў. У меня пра гэта там 2 лекцыі па 2 гадзіны ёсць. Паспрабую караценечка. У 2 хвіліны 3. Так, першае, ёсць такі стэрэатып, што ў музеі ходзяць, каб адукавацца. І гэта, насамрэч, вялікая памылка. У музеях, на мой погляд, найбольш карысна хадзіць, каб атрымліваць задавальненне. І ў гэтым сэнсе выяўленчае мастацтва нічым не адрозніваецца ад музыкі. Бо музыку мы слухаем звычайна для таго, каб нам было добра, ці нам было дрэнна і сумна, але каб гэта выканала якую-то тэрапеўтычную функцыю. Канешне, можна пытаць музыкай, так і мастацтва можна пытаць. Мы ўсе ў школе ў музей хадзілі, калі нас туды заганялі, і гэта было падобна на пытку. Але калі мы гаворым аб тым, што чалавек навучаецца, напрыклад, слухаць музыку, ці навучаецца атрымліваць асалоду ад спорту.
Вось прапануйце мне прабегчы 3 кіламетры зараз. Вось, ну, я памру на першым. Але калі чалавек мае гэты досвед, то ён які-то момант пачынае атрымліваць фантастычнае задавальненне ад руху. І спартсмены ці проста людзі, якія займаюцца фітнесам рэгулярна, якісьці там бегаюць, кажуць: "О, я хачу зноўку паўтарыць гэтае пачуцце". Вось тое самае з выяўленчым мастацтвам. Гэта не гледзячы ўжо на тое, што карысці ў гэтым вялікая колькасць не толькі эмацыйнай, але і, напрыклад, метадалагічнай, і інтэлектуальнай, і сацыяльнай. То бок пытанне ў тым, ці маем мы досвед і ці маем мы дастатковы вопыт, каб засвоіць гэты інструмент. Ці чалавек павінен вучыцца разумець мастацтва, ці проста ён павінен адчуць нейкую унутраную, то яму падабаецца музыка, падабаецца карціна, падабаецца нейкая там пастаноўка, якую ён выпадкова бачыў, значыць ён ужо разумее. Ці ўсё ж такі трэба нейкія курсы заканчваць, вучыцца 5 гадоў ва універсітэтах або прынамсі кніжкі чытаць? Слухайте, можна вучыцца ва універсітэтах, а можна не вучыцца. Ну вось я не вучыўся на мастацтвазнаўцу, я вучыўся на другую спецыяльнасць. І пасля прыйшоў у музей, бо мяне гэта зацікавіла, і праз практыку прыйшоў да таго, што я ўжо штосьці ў мастацтве трошачкі ведаю. Хтосьці разглядае гэта больш як інтэлектуальны экзерсіс. Вось, напрыклад, ёсць добрая музыкавед Віленская, якая распавядае, што вось яна слухае музыку як структуры, яна разумее, адчувае, бачыць, як там все гэта пабудавана і гэтак далей. Ці гэта адзіная магчымая мадэль спажывання мастацтва? Канешне ж не. Хтосьці будзе ісці туды, таму што сэрцайка робіць тук-тук, і будзе прыходзіць раз за разам на адно і тое ж мастацтва, таму што сэрцайка будзе рабіць тук-тук. Пры гэтым гэтыя мадэлі, канешне ж, могуць быць сумяшчальны. Часам я саджуся і слухаю акадэмічную музыку. Ну, таму што мне это ўжо падабаецца, а яшчэ мне хочацца разабрацца. А часам я кажу: Imagine Dragons, вось каб звогуле галава не думала, але каб узнёсла і гэтак далей. А часам я кажу: ну, сёння Рамштайн. Ці, напрыклад, дзякуючы вось міністэрству сепультуры і чарнухе, я ведаю пра музычную групу Торф. І гэта такі метал. І я часам маю настрой спажыць гэты метал, пры тым, што не фанат. Гэта розныя мадэлі, і мы не павінны абіраць. Мы можам пашыраць дасяжныя нам механізмы спажывання такога кшталту рэчаў, як мастацкія творы. А можам не спажываць. Хочаш карыстацца смартфонамі? Карыстайся. Не хочаш? Ну, жыві без іх. Ніхто табе не замінае. Дарэчы, пра смартфоны. А калі з'явіліся такія магутныя інструменты, як інтэрнэт, там, лаптопы, айпэды і ўсё іншае, выглядае, што колькасць людзей асабліва не змяншаецца ў музеях, людзі ўсё роўна туды ходзяць. Але па вялікім рахунку навошта, калі это ўсё можна ўбачыць у інтэрнэце, на велізарным добрым экране, у сваім мабільным тэлефоне, едучы ў метро? Ага. Зараз кінатэатр заб'е тэатр. Зараз мульцікі заб'юць кніжку. Слухайте, прабачце мне за такі нізкажанравы жарт, але ёсць такая фраза, што безалкагольнае піва – гэта першы крок да гумавай жанчыны. Глядзець на твор мастацтва праз экран – гэта глядзець на фотаздымак чалавека замест таго, каб глядзець на чалавека. Ну, я трошачкі спрошчваю, але, па-першае, як казала Гадзіла, памер мае значэнне. Па-другое, ўсё ж такі ніякая выява не можа перадаць цалкам все тыя дробязі, эфект асвятлення, бо ў музеях адмысловае асвятленне і гэтак далей. Па-трэцяе,
калі вы глядзіце на экран, то вы не ведаеце, якой якасці гэты экран. Ваш экран адкалібраваны сапраўдным дызайнерам, так? Наколькі добра ён перадае гэтае адлюстраванне. Далей, а вы ведаеце, хто зрабіў фотаздымак, на які вы глядзіце? А вы часцяком бачыце у інтэрнэце вялікія выявы твораў мастацтва, вялікія па якасці, то бок якія не спрошваюць, напрыклад, сігнал, вось гэтую інфармацыю, толькі візуальную. Такім жа чынам, як вось мы маем такі-нибудь там абрэзаны MP3 фармат, і мы маем lossless, як там ён называецца, які трэба слухаць на спецыяльнай адмысловай сістэме, каб не страціць якісьці нюансы і гэтак далей. То бок, мы сапраўды можам сказаць, што агульную кампазіцыйную структуру твора магчыма спазнаць, гледзячы на рэпрадукцыю. Мы можам сказаць, што значную частку наратыўнай іпастасі ў мастацтве, таго, што яно распавядае, ну, ведаеце, там гэта можа быць алегорыя якаясь, ці можам мы сказаць, што вось гэта такія-то там багі антычныя, ці такія-то святыя хрысціянскія і гэтак далей, мы можам расшыфраваць, гледзячы на рэпрадукцыю. Але зноўку ж, калі мы глядзім у спецыяльна адаптаванай для гэтага прасторы, музейнай, галерэйнай, дзе спецыяльны гукавы фармат, даволі там ціха, дзе спецыяльна падабранае асвятленне, той жа, вось, напрыклад, Марк Ротка, які маніякальна стаяў на пазіцыі, што ягоныя творы павінны дэманстравацца з адмысловым чынам асветлены. І калі мы увогуле, ну, кажам, што музей часам называюць храм мастацтва. Мне не падабаецца гэтае параўнанне, яно мне падаецца ў значнай ступені шкодным, але сёння зараз я яго выкарыстаю. Калі мы рэлігійны чалавек, вось, напрыклад, ну, там, хтосьці рэлігійны чалавек, і адная справа, калі ён у дамку, напрыклад, моліцца, гледзячы на ікону ці там ватыўную какую-то выяву ў сваім смартфоне, і іншая справа, калі ён у старажытным храме, дзе свечкі гараць, і ўсё зіхаціць, і ладанам падыхае, значыцца, і ўсё гэта, і зусім іншае перажыванне. Сэнсорна значна больш насычанае. Вось. У якім музеі вы сябе так адчуваеце у свеце, number one? Больш за ўсё я хацеў бы адчуць сабе ў нацыянальным мастацкім Менску, бо за ім вельмі сумую. Але... Дарога толькі праз камісію па вяртанню. Ух, так, у мяне, я не настолькі сумую, каб чакаць сустрэчы 4 гады ад моманту перасячэння мяжы з Беларусю да моманту, калі яго пабачу. Пачакаем. Насамрэч, можна назваць вялікую колькасць музеяў. Асабіста для мяне, напрыклад, зараз такая галоўная музейная любоў – гэта археалагічны музей. У Нацыянальны археалагічны музей у Мадрыдзе, бо вось я пэўны тэрмін таму адкрыў яго для сабе, навучыўся яго вадзіць і яшчэ не скончыў адкрываць якісьці скарбы, якія там ёсць, яшчэ шмат чаго трэба дазнацца і навучыцца з гэтым узаемадзейнічаць. Але Прада, канешне ж, музей Тhyssen, зразумела, музей Амерыкі, таксама адкрыццё апошняга года, калі я зразумеў, што там, як яго спажываць. Таму вялікая колькасць ёсць музеяў, дзе добра. Гэта, мне здаецца, ну, нельга абіраць адзін. Ну, канешне, можна, но не абавязкова. А ў беларусы, напрыклад, апрача нацыянальнага мастацкага што?
Веткаўскі музей. Ух, як же я люблю веткаўскі музей. Ввогуле, музейная прастора, яна можа выклікаць вельмі розныя пачуцці. Бо, напрыклад, вось галерэя Арт Беларусь з творамі мастакоў парыжскай школы, гэта адна вельмі важная для мяне была эмоцыя і адзін стан. Калі адбываліся часовыя выставы рэгулярныя, што адбываюцца зараз, вось натуральна, зараз ідзе восеньскі салон чарговы, да гэтага Артменскі, гэта ўсё раз за разам. Я там пэўная колькасць год вадзіў экскурсій, іншая вельмі важная атмасфера, вельмі важны стан. Музей у Раўбічах народнага мастацтва, я там ввогуле жаніўся, і гэта такое месца, дзе ўжо пачуваеш сабе, ну амаль што як дома пачуваў. Вось. І зноўку ж ёсць ввогуле цікавая справа. Ёсць музей, які я люблю, хаця пры гэтым ніколі там не быў. Ёсць фантастычна добры збор музея старажытна-беларускага мастацтва, які ўжо шмат год на рэканструкцыі, і невядома, калі ён адчыніцца. Ён месціцца паміж батанічнай і акадэмічнай, побач з батанічным садам у інстытуце этнаграфіі, культуры і гэтак далей. І я пра гэты музей чытаў, я пра гэты музей бачыў усе фотаздымкі, што змог знайсці і гэтак далей. Але даведаўся аб яго існаванні, калі ён ужо зачыніўся. Такая шкада. А дагэтуль некалькі год вучыўся ў суседнім будынку, калі там быў факультэт міжнародных адносінаў, і зараз гэта такая ностальгія па тым, што не адбылося, па тым, што я дурак не ведаў, што ён там ёсць, а калі даведаўся, пайшоў і высветлілася, што ён ужо зачынены, а пасля і з'ехаў. Таму вось ёсць музей, у які я хачу трапіць, да які я люблю, яшчэ не пазнаёміўшыся добра насамрэч. Вы, да рэчы, згадалі пра мастакоў парыжскай школы. Вы таксама ўдзельнічалі ў этой кампаніі па вяртанні іх дадому, у тым сэнсе, што шыльды ў музеях розных светных падпісваліся не проста, што гэта расійскія мастакі, а проста пра ўзгадку з Беларусі. Як эта кампанія ідзе? Ці ёсць магчымасць іх дэкаланізаваць, як цяпер модна казаць? Насамрэч, я амаль не ўдзельнічаў у гэтым. Я такі быў спачуваючы чалавек. Гэта вельмі карысная кампанія, але ў мяне з ёй ёсць пытанні, таму што сапраўды дыскусійнае пытанне, ці можам... Не так. Ці аб'ектыўны факт таго, што гэта беларускія мастакі. Я стаю на пазіцыях, што вельмі добра, калі пазначаецца ў этыкетцы мастак такі-то, нарадзіўся там-то, у дужках сучасная тэрыторыя Беларусі. Ці калі пазначаецца не краіна, а горад, у якім ён нарадзіўся. Мне здаецца, я ўпэўнены, што нам, беларусам, вельмі карысна прысабечваць сабе гэтых мастакоў, але не зусім я згодны з тым, што гэта трэба рабіць толькі з дапамогай і змены этыкетажу. Бо прысабечваць сабе гэта не тое, каб іншыя казалі, гэта беларус. Прысабечваць сабе гэта... Прысабечваць сабе навошта? Проста прысабечваць, так? Гэта калі ты ведаеш гэтага мастака, калі ты ведаеш, дзе знаходзяцца ягоныя творы, калі ты ведаеш і маеш досвед спажывання гэтых мастакоў, і самае галоўнае, калі ты, напрыклад, ну гэта ўжо Uber, такі левел нумар 80, калі ты робіш якісьці намаганні для, напрыклад, вяртання гэтых твораў на тэрыторыю Беларусі. Бо для мяне мастакі парыжскай школы і вось тая ініцыятыва, якая была у Віктара Бабарыкі і Белгазпрамбанка, яна чым карысная? Я экскурсавод, я пасярэднік паміж творам мастацтва і аўдыторыі. І пакуль у нас на тэрыторыі Беларусі не было Хаіма Суціна, дзе там ён у мяне, вось там, Евачка, рэпрадукцыя, няма магчымасці правесці экскурсію па творах Хаіма Суціна, пакуль няма жывапісу Шагала, што ты будзеш распавядаць пра Шагала? Пакуль Царфін з ягоным гэтым колерам хімічным, неверагодным, не можа быць прадстаўлены чалавеку напрост на вочы, я не магу яму распавесці аб тым, якое сладкае марозіва, калі я пра яго толькі распавядаю, калі нельга пачаставаць. І вось людзі іх вярнулі.
і вярталі, і настолькі эфектыўна вярталі, што нават дзяржава ў якісьці момант зашабуршылася і пачалі там цікавіцца: ой, дзе там у галерэях, у Швейцарыі, Осіпа Любіча набыць. Толькі вось размоваў пра гэта было столькі, вось, а вярнулі ў выніку там 1,5 творы. Маю на ўвазе намаганні дыпламатычнае з боку дзяржавы. Але намаганні былі, і былі яны дзякуючы тым творам, якія ўжо вярнуліся. Вось. Таму свой уклад у гэты працэс няма ў мяне яго амаль што, а наадварот, гэтыя творы добра паспрыялі на маё жыццё, бо звольнілі мяне з нацыянальнага мастацкага менавіта за вершык пра арышт Евы. Вы, дарэчы, згадалі пра тое, што паколькі няма карцін, няма чаго паказваць, і ў мне ўзнікла пытанне, яго не было ў плане маім, пра так званыя, ну не ведаю, як называецца іх, лічбавыя музеі, або проста такія, хутчэй, адукацыйныя установы. Ёсць такія музеі, дзе фактычна няма ніякіх ні карцін, ні прадметаў, але ўсё там мультымедыйнае, яно таксама ўздзейнічае ў нейкім сэнсе там і колерамі, і гукамі, часам нават пахамі. Ну, самы бліжэйшы музей, который мне згадваецца ад месца, дзе зараз жыву, то у Варшаве, напрыклад, ёсць музей такі, музей гісторыі польскіх габрэяў. Ён збудаваны практычна, выключна вось на такіх рэчах. Это некая рэпрадукцыя нейкіх пакояў і экраны бясконцыя, гукі. Як вы гэта ставіце? Фактычна ж вот з Беларусі вывезлі шмат якія калекцыі, карціны і кніжкі, найбольш, канешне, ў Расею. І па вялікім рахунку гэта б вырашыла ўсе пытанні. Зразумела, хацелася б гэта вярнуць, але таксама ці такім чынам можна было б кампенсаваць? Глядзіце, гэта складанае пытанне. Бо насамрэч, напрыклад, музей польскіх габрэяў Полін гэта фантастычна добра зроблены музей, ён узяў шмат якіх там прэміяў і так далей. Гэта добры, пры гэтым хутчэй выключэнне, чым правіла. Бо звычайна ўсё ж такі стварэнне віртуальнага музею гэта спроба зрабіць проста. І ў шэрагу выпадкаў гэта спроба зрабіць камерцыйны ці каля камерцыйны прадукт, не маючы ці рэсурсу, ці не прыкладаючы высілкаў дастаткова. Калі мы кажам пра музей, то трэба разумець, што музей ад не музея адрозніваецца толькі адной штукай – калекцыяй. Калі ў вас ёсць не толькі што паказаць, а яшчэ тое, што вы не паказваеце, бо звычайна музей паказвае 3, 5, 2, 7% ад таго, што мае. І гэта будзе і Эрмітаж, там 2%, і Нацыянальны мастацкі ў Менску 3%, і Прада 11%, гэта хутчэй выключэнне, вельмі шмат. Але маленечкую частку. Галоўная функцыя музея захоўваць. Калі вы толькі дэманструеце, прытым яшчэ і дэманструеце якуюсь такую, віртуальную штуку, то вы дэманстрацыйная пляцоўка, атракцыён, адукацыйная ініцыятыва па пашырэнні ведаў там пра мастацтва ці гісторыю, але не зусім музей. Усё ж такі ў цэнтры прадмет. Функцыя музея, на мой погляд, дэманстраваць аўтэнтычны артефакт. Значыцца, можна наблізіцца па эфекце да музея, калі зрабіць вялікія высілкі. Вось музей габрэяў у Варшаве адзін такі добры прыклад. Другі фантастычны прыклад такога кшталту – гэта дом-музей Гаўдзі. Вось знакаміты наш архітэктар, гэты каталанскі Антоніо Гаўдзі. У Рэусе, гарадочку, дзе ён зрадзіўся, ёсць вельмі добры музей, у якім, гэта музей архітэктара, туды будынак не запіхнеш. Але пры гэтым яны змаглі спалучэннем сапраўдных артефактаў, мадэляў і мультымедыі зрабіць такую штуку, што пішчаць усе, і дзеці, і дарослыя, і музейшчыкі, і людзі, якія вельмі далёкія ад мастацтва. Таму я скажу так, калі гэта добра зробленая інтэлектуальная і духоўная структура,
ок, я пагаджаюся, можа існаваць. Але калі, напрыклад, гэта інтэрактыўныя экраны, дзе проста бегаюць аніміраваныя кавалкі твораў, то гэта для мяне вораг. Усе гэтыя Ван Гогі і імпрэсіяністы, якія блукаюць па свету, я прыйшоў да высновы, што гэта шкодна. І вельмі проста магу гэта растлумачыць. Задача экскурсавода, задача пасярэдніка, медыятара зрабіць так, каб чалавек навучыўся, гледзячы на статычную выяву, рабіць так, каб у галаве ў ягоным і ў сэрцы гэтая выява ажыла, пачала рухацца, пачала дыхаць, пачала ввогуле ўзаемадзейнічаць з ім і набыла якісьці такой псіхічны дынаміку набыла псіхічную. А калі ты прыходзіш на ўсе гэтыя Ваўнаха Кусая, вангогаўская прыгажосць, Гагена імпрэсіяністы, і там ужо на экране у вялікім памеры з музычным суправаджэннем яно ўсё бегае, ты такі, уау, праца зроблена за цябе, так? Пасля ты прыходзіш у музей, глядзіш на гэта і кажаш, бляха, а чаму не бегае? А дзе? Чаму не свайпаецца? А дзе вось гэтая музыка? Дзе гэта? То бок мышца твая якаясьці вось душэўная, якая выкарыстоўваецца для спажывання мастацтва, не трэніруецца. І калі, напрыклад, з дарослым гэта можа быць карысна, бо ён ужо страціў пэўную адаптыўнасць да вось гэтай гульні, ўспрымання месседжу візуальнага як гульні, дзеткі гэта лёгка навучаюцца рабіць, то вось з дзеткамі гэта шкодна, бо пасля гэтых інтэрактыўных выставаў ты ўжо не хочаш спажываць больш глыбока і складанае. Пасля лёгкага цукру, лёгкага дафаміну табе яшчэ складаней працаваць над цяжкім, важкім і эфектыўным. Таму вось. Мікіта, вы зараз сказалі пра высокае мастацтва. Скажыце, а ці праблема, напрыклад, што многім людзям, напрыклад, падабаюцца, можа, не многім, але некаторым падабаюцца сёстры Груздзевы, маю на ўвазе музыку, або там рукі вверх. Не ўсім падабаюцца Моцарт, Бетховен або Пласіда Дамінга, ну, можна там пералічваць. І у тым ліку і з выяўленчым мастацтвам ёсць людзі, которые могуць павесіць проста карціну дома некага, прыйдзе мастацтвазнаўца Мікіта Моніч, скажа, а нехта скажа, боже, мне гэта падабаецца. Канешне, выдатна. Слухайте, вы ввогуле прапанавалі чалавека, які ўжо дома павесіў карціну. Вы ўжо так, адразу у 3% там папуляцыі трапілі, не ведаю, 5, 2, 1,5. Глядзіце, мне здаецца, што трэба тут трошкі развесці. Ёсць акадэмічная музыка, ёсць поп-музыка. Поп-музыка можа быць рознай. І больш складаная, больш эксперыментальная, ці там, вось як з кінематографам у нас ёсць тэрмін аўтарскага кіно. І аўтарскае кіно можа быць таксама вельмі розным. Гэта можа быць баевік, гэта можа быць які-небудзь там зусім зубадрабільны арт-хаус, дзе нічога не будзе адбывацца, і каб спажыць мову, якога вам трэба мець досвед, не ведаю, філасофскі, эстэтычны, жывапісны, яшчэ іншы. І калі мы застанемся ў поп-культуры, то яна таксама бывае прафесійная і не. Нават калі мы яшчэ сузім кола, бо я іду да сясцёр Груздзевых, так, у нас бывае трэш, у масавай ці у у элітарнай культуры і ў масавай культуры можа быць трэш, можа быць кіч. І ён таксама можа быць зроблены выкшталцона, прабачце, так, ці таленавіта прафесійна, а можа быць зроблены блага, не таленавіта. І вось мне падаецца, што сёстры Груздзевы, як ваш прыклад, гэта не вельмі таленавіта і не вельмі прафесійна зробленая поп-культура. Окей. А скажыце, а дзе мяжа або дзе той пункт, за якім сапраўднае высокае мастацтва ператвараецца ў нейкую папсу або мас-культуру? Что той самый, слухайте, ну як, это вельмі ж відавочна. Калі мне гэта падабаецца, то гэта высокае мастацтва. А калі не, то гэта мас-культура. І я маю на ўвазе не сабе, я маю на ўвазе кожнага асобнага чалавека. І потым такога чалавека называюць снобам.
Не, слухайте, мяжа праходзіць для вас у адным месцы, для мяне ў другім месцы, для любога чалавека, хто слухае зараз гэты эфір, у трэцім, чацвёртым, пятым месцы. Насамрэч, гаворка ідзе аб густах, і аб густах, ну, як это, дыскутуюць. Калі мы бярэм вялікія масы людзей, то мы ўжо можам акрэсліць прыкладна густ якойсьці папуляцыі ці якога-то гістарычнага зрэзу. Калі мы хочам атрымаць больш не сацыялагічны і статыстычны вынік, а больш, напрыклад, экспертнае меркаванне, то нам трэба ўзяць страту экспертаў, нам трэба ўзяць людзей, якія прафесійна, адукацыйна, на ўзроўні вопыту і практыкаў адносяцца да аналізу тых ці іншых якісь твораў, так? Ну, то бок, вось, мы можам браць, як у Еўрабачанні, сярэдняе штосьці, так? Вось адзнаку робіць публіка і адзнаку робяць журы, і гэтыя адзнакі рэгулярна не супадаюць. То бок, насамрэч справа ў тым, каб абраць метадалагічную парадыгму. Мы можам абраць яе, вось, напрыклад, з вами, так? Але галоўная гаворка ў чым? У тым, што вось ёсць умоўная Тэйлар Свіфт, а ёсць умоўныя сёстры Груздзевы. І тыя займаюцца больш-менш адным і тым жа. Але, напрыклад, калі мы... Але розніца каласальная, мне здаецца. Так. Але сясцёр Груздзевых удвая больш. Насамрэч, калі мы спытаем у, не ведаю, беларуса, ці ведаеш ты сясцёр Груздзевых? І спытаем, ці ведаеш ты Тэйлар Свіфт? Ёсць пэўная верагоднасць, што калі браць усіх скопам, то нават сясцёр Груздзевых будуць ведаць больш людзей, чым Тэйлар Свіфт, бо Тэйлар Свіфт не такі феномен унутры ўсходняй Еўропы, як унутры заходняй Еўропы, і, канешне ж, не такая рэлігія, як у Злучаных Штатах Амерыкі. Вось, але калі мы прадэманструем відос сясцёр Груздзевых і відос Тэйлар Свіфт, то мы можам атрымаць іншы вынік, запытаўшы, а хто з іх больш прафесійны. А прытым, калі мы зададзім іншае пытанне і скажам, а вось хто, ну, душэўны больш такі сапраўдны, яскравы, то, мабыць, у якосці страты сацыяльнай унутры, там, напрыклад, Беларусі, ці нават унутры якой-небудзь іншага грамадства мы атрымаем адказ сёстры Груздзевы. Ну, таму што, ну, яны ж такія, вось якія ёсць. А Тэйлар Свіфт такі там мір чыстагана, ввогуле, грамадства спектаклю, ну, і такі, не веру. Дарэчы, Мікіта, зноў жа, тады пытанне пра сучаснае мастацтва. Многія людзі, которые ходзяць у галерэі сучаснага мастацтва, закатваюць вочы. Магчыма, не ў самім музеі, але калі выходзяць, або калі людзі расказваюць у нейкай кампаніі пра гэта, ці калі нешта новае выходзіць і называецца сучаснае мастацтва, людзі пачынаюць рагатаць. Чаму людзі з гэтага рагочуць? Это як сёстры Груздзевы, ці тут праблема ў ўспрыняцці ўсё ж такі? Слухайте, мне здаецца, што сёстраў трэба вынесці ў загаловак, натуральна. Яны ў нас траціну эфіру занялі. Сёстры Груздзевы як феномен сучаснай, значыцца, масавай культуры. Глядзіце, першае. Што такое мастацтва? Ёсць канцэпцыя, якая мне вельмі падабаецца. Мастацтва – гэта такія прадметы ці такія з'явы, якія былі ўзятыя людзьмі, якія прафесійна займаюцца дэманстрацыяй мастацтва, змешчаныя ў месцах, якія прысвечаны дэманстрацыі мастацтва і названыя гэтымі людзьмі мастацтва. Вам можа падацца гэта дзіўным, але чым больш вы будзеце разважаць пра гэтую канцэпцыю, тым больш вы будзеце разумець, што толькі яна і ёсць сапраўднай, не канфліктнай внутры сабе і такой працуючай заўсёды канцэпцыі. Інстытуцыянальная канцэпцыя называецца. Значыцца, што тычыцца сучаснага мастацтва і ўвогуле. У кожнага твора мастацтва ёсць які-то месседж.
Мастацтва гэта форма камунікацыі, выяўленчая, музычная, любое, архітэктура і гэтак далей. Значыцца, у кожнага мастака ёсць свая мова. Ну, тое, што называецца ў лінгвістыцы ідыялект, індывідуальная версія мовы. Мая мова трошачкі адрозніваецца ад мовы суседа, ад вашай мовы, ад мовы кожнага, хто нас чуе. Значыцца, гэтыя ідыялекты, ну, пасля фармуюць соцыялекты, дыялекты, ну, ввогуле мовы. Так? Мы туды не пойдзем. Мы скажем вось што. Уявіце сабе, што да вас падыходзіць чалавек і кажа штосьці неверагодна значнае асабіста для вас. Гэта сакрэт, гэта інсайт, гэта штосьці, ну, амаль як рэлігійнае адкравенне. Гэта бы змяніла вашее жыццё, але ёсць лёгкая такая складанасць, ён гэта кажа па-в'етнамску. І вы такія: ух, як коцік мявкае, так цікава, і гэта мова. Калі мы не ведаем мовы, мы не можам спажыць месседж. І ўсё. Але калі мы чуем в'етнамскую, венгерскую, японскую, якую заўгодна мову, якую мы не ведаем, зусім не ведаем нават аддалена, мы ж не кажам: вы ведаеце, што турэцкай мовы не існуе. Усе, хто робяць выгляд, што гавораць па-турэцку, яны насамрэч шарлатаны, разумееце? Яны хочуць нас там развесці на грошы. А зараз мы замяняем гэтую мою фразу мову на сучаснае мастацтва, і бах! Мы атрымліваем дэбіла. Ну не, прабачце. Я зараз баюся падацца дэбілам або прымітыўным чалавекам, але я вот быў у Лондоне у нацыянальнай галерэі і быў у Тейт Модерн. Зразумела, Тейт Модерн — это не проста галерэя сучаснага мастацтва, это, як вы кажаце, святыня. Але все ж таки я бачу па вачах у многіх людзей незразуменне таго у Тейт Модерн, таго, што яны бачаць. І мне падаецца на ўзроўні суб'ектыўным даволі, што гэта даволі пашыраная з'ява. Улетку з дзецьмі мы сям'ёй былі ў галерэі сучаснага мастацтва ў адным з іспанскіх гарадоў, і дзеці глядзелі, ім было вельмі сумна, канешне, яны хадзілі па тых калідорах, і ў якім-то момант мяне сын спытаўся: тата, а гэта сучаснае мастацтва ці проста стаіць крэсла на крэсле? Там рэальна стаяла крэсла на крэсле. Я кажу: не, ну гэта проста, відаць, хтосьці адставіў, але у яго пытанне было цалкам шчырае. Добра, канешне. Вашы дзеткі размаўляюць па-іспанску? Ну, адзін з іх разумее больш-менш. Ага, ну вось тое самае, вось размаўляюць два іспанцы побач з імі, вось адзін больш-менш разумее, а другі зусім не разумее. То бок мы ж не зараз двухэтапная будзе метафора. Мы ж не кажам, што слухайце, чо вы тут на сваім в'етнамскім размаўляеце? Я да вас прыехаў, ну-ка давайте размаўляйце на нашай мове. Не, ну мы ж нармалёва адносімся да таго, што вось у іншай краіне размаўляюць на іншай мове. Тады як этой мовы навучыцца, каб разумець это сучаснае мастацтва для тых людзей, хто яго не разумее? Выдатна. Я тут выступаю як адвакат д'ябла, ёсць сучаснае мастацтва, которое мне падабаецца. Выдатна. Так, вы ўжо адказалі на пытанне, як вывучыць мову? Ну, слухайте, можете поехать у краіну і там вось доўга слухаць, глядзець тэлебачанне, уключыць сабе дуалінгва і, значыцца, тра-та-та. Можете займацца ў адмысловай школе, можете пайсці вучыцца на перакладчыка. А у кагосьці гэта ў сям'і, напрыклад, вось ёсць дзеткі, якія там білінгвы, трылінгвы, гэтак далей. Яны вось з дзяцінства гэта ўсё ўпіталі. З мастацтвам тое ж самае. Пры гэтым мая парада: галоўнае спачатку знайсці тое, што нам падабаецца. То бок акрэсліць вось гэтую зону, дзе мова зразумелая. Далей паглядзець, значыцца, на тое, што знаходзіцца побач. Вось класічная метафора, якую выкарыстоўваю, развівайце сваю зону разумення мастацтва, як быццам бы вы ў Польшу паехалі. Вось беларус, які валодае рускай і беларускай мовай, ну вось першыя 3 дні зусім не зразумела, на 4-й дзень ужо такое нейкае шыпра-шымпані пачынаецца. Трэба наслухацца, трэба наўспрымацца, трэба, як вывучыць грузінскі алфавіт. Узяць літары і вывучыць іх. Тое самае, як вывучыць мастацкую мову імпрэсіянізму. Можна глядзець доўгі час на гэта ўсё, можна паслухаць якія-то лекцыі пра гэта ўсё, бо гэтых лекцыяў як сабак нярэзаных у Ютубе і кніжак і гэтак далей.
а можете скарыстацца значыцца паслугамі ці перакладчыка, ці настаўніка. Вось ёсць такія, напрыклад, экскурсаводы, якія акурат перакладчыкі, якія кажуць: мастак тут хацеў сказаць гэта, пойдзем далей. А ёсць тыя, якія намагаюцца даць вам ключы. Вось я сыходжу з таго, што галоўная мэта экскурсавода стаць непатрэбным. То бок даць дастаткова паступова, крок за крокам вопыта, каб які-то момант зразумець зрэшты гэтую мову. І вось тое, што я хацеў сказаць як метафору, уявіце сабе, што вы трапляеце ў кампанію, напрыклад, не ведаю, ваша дзяўчына, ваш хлопец, вось ён з якой-то кампаніі, з якой-то прафесіі ці з якога-то хоббі, у якога ёсць свой соцыялект. Вось як размаўляюць, не ведаю, айцішнікі, як размаўляюць дактары, як размаўляюць рэканструктары ці там ралевікі. І вы спачатку туды трапляеце, бляха, ввогуле, толькі вось пры назоўнікі разумею. А пасля з кожным вечарам, праведзеным у гэтай кампаніі, з кожным выездам кудысьці, значыцца, на пікнік, з кожнымі пасядзелкамі пад півас, крок за крокам вы пачынаеце разумець гэтую іх гаворку, гэтае арго прафесійнае, і ў які-то момант разумееце, што ўжо ботаеце на гэтай фене. Зноўку жа вельмі добрая паралель з тым, як у нашыя мовы ўсходнеславянскія праз вось гэтую драму Савецкага Саюзу увайшоў вялікі пласт словаў, які быў народжаны ў блатным асяроддзі і зараз стаў нам цалкам зразумелым. Мы ведаем, як уваходзіць у хату. І апошні блок пытання, апошні, ён датычыцца хутчэй магчымасцяў існавання, за што гэтыя музеі і тэатры жывуць, грашовага пытання. Вот скажыце так, менавіта, яны самаакупныя ці не? Ну, прынамсі, вот я не ведаю, самыя крутыя музеі, которых вы сёння пералічвалі. Амаль ніякія музеі ў сусвеце, асабліва значныя вялікія, не самаакупныя. Глядзіце, трэба заўсёды памятаць галоўную функцыю музея. Музей існуе, каб захоўваць. Гэта першасная функцыя музея. Бо не захаваем, не будзе чаго дэманстраваць. Другая функцыя музея – гэта вывучэнне захаванага. Менавіта таму мы захавалі 100%, а паказваем пасля 5 ці 3%. Значыцца, мы павывучалі. І вось калі мы вывучылі і зразумелі, што самае лепшае з гэтага, вось гэта, то мы такія, ну добра, будзем дэманстраваць. Гэта рызыка. Бо вы ж разумееце, што умоўнаму Веласкесу, Рубенсу, Язэпу Драздовічу, Рэпіну, каму заўгодна, ну, не самім мастакам, яны ўжо памёрлі, добры мастак, мёртвы мастак, як мы кажам у музеі, але іх творам значна больш бяспечна будзе ў сховішчы. Разумееце? Не будзе вар'ята, не будзе магчымасці, што хтосьці нападзе на гэта, ніхто не будзе тыкацца носам, шкрэпці гэта ўсё пальчыкам сваім, ніхто не будзе дыхаць на гэта, чапаць гэта ўсё. Святло не будзе прыводзіць да таго, што будзе дэгенераваць з цягам гадоў вось гэты лак, які пакрывае гэтыя творы. То бок, схаваць гэта ўсё значна больш бяспечна, значна больш эфектыўна для выканання першаснай функцыі музея. Але музей існуе на грамадскія грошы, на падаткі, на тое, што грамадства, дайшоўшы да пэўнай ступені развіцця, выдаткоўвае, каб захоўваць лепшыя рэчы. Бо, натуральна, музей гэта месца, як апісаць, што такое музей? Музей гэта месца, дзе складзенае лепшае, што стварыла чалавецтва. Вось лепшае мастацтва ў мастацкім музеі. Лепшыя гістарычныя артэфакты розных эпохаў у гістарычным ці археалагічным музеі. Лепшыя, найбольш знакавыя адзінкі тэхналагічнага прагрэсу, таксама гістарычныя, часам этнаграфічныя, ну і, канешне, навуковыя музеі, музей тэхналогіяў. То бок, яны навошта існуюць? Каб быць не толькі крыніцамі асалоды інтэлектуальнай ці эмацыйнай, не толькі крыніцамі натхнення ці адукацыйнымі цэнтрамі, але самае галоўнае – гэта
базы дадзеных густу і эфектыўнасці. То бок мы глядзім на лепшае, што было зроблена, прытым у дынаміцы гістарычнай, каб, па-першае, не вынаходзіць велосипед, а па-другое, каб разумець, што ўжо назапашана нашай цывілізацыі. І вось, нават разумеючы, што дэманстрацыя гэтага ставіць у рызыкоўнае становішча захаванасць, мы лічым, што профіт, што бенефіты гэтай дэманстрацыі вышэйшыя з рызыку. Гэта як з медыкаментамі. Ёсць пабочкі, але тэрапеўтычная функцыя лекавання важнейшая, таму мы гэта і дэманструем. Я зараз парушу правіла там некага амерыканскага навукоўца, ён забараняе ўжываць параўнанні з Гітлерам, але Гітлер таксама быў мастаком, цікавіўся мастацтвам, і многія людзі ў нацысцкай партыі гэта былі заядлыя проста мастацтвалюбы ці філы, але гэта як так не абараніла свет ад вар'яцтва. Глядзіце, у значнай ступені гэта так, але мы не забываемся на тое, што ў еўрапейскай традыцыі і не толькі ў старажытным Кітаі цягам тысячагоддзяў набыццё, у еўрапейскай, мабыць, не тысячагоддзяў, але тысячагоддзя амаль, ці там як там 600 год, напрыклад. Мастацтва стала адным з элементаў статуснага спажывання і адным з элементаў, вось як у сярэднявеччы каралі збіралі вялікую колькасць рэліквіяў рэлігійных, там нага, галава, там вось, ведаеце, гэты жарт, што ёсць 7 галоваў Іанна Крысціцеля, толькі 2 з іх сапраўдныя. Дык вось паступова гэта ўсё перайшло з рэлігійнага ці золата-срэбранага эквівалента ў мастацкі. Чаму так адбылося? Асобнае пытанне, вялікая размова, але спажываць мастацтва ў значнай колькасці еўрапейскіх грамадстваў гэта было статусна. Таму у пэўнай ступені цікавасць гэтых всех людажэраў была з-за таго, што гэта проста клёва. Яны ўсе былі па большай частцы не з арыстакратычных колаў, а арыстакратычныя колы ў той жа самай нацысцкай Германіі працягвалі існаваць, і гэта была магчымасць стаць з імі ў адзін зровень ці нават пераўзысці іх. Тое самае, што адбывалася ў 17 стагоддзе у, напрыклад, Нідерландах, калі бюргеры, пратэстанты замаўлялі сабе мастацтва, у тым ліку, каб стаць падобнымі на арыстакратыю. Па-другое, мастацтва вельмі моцна звязанае з этыкай і можа быць фантастычным транслятарам этычных якіх-то ці маральных ідэяў, але не абавязкова. То бок, вось, напрыклад, рэлігія выкарыстоўвае мастацтва менавіта таму, што гэта фантастычны транслятар этычных ідэяў, і музыка, і роспісы, і ватыўныя выявы, і архітэктура ў розных рэлігіях, вось яны карыстаюцца ў значнай ступені мастацтвам, бо эфектыўна. Эфектыўнае ўздзеянне. Але гэта ўсё не абавязкова спажываецца. То бок, вы можете чытаць добрыя кніжкі, вы можете глядзець і ўмець глядзець на добры жывапіс і слухаць акадэмічную музыку і быць пры гэтым людажэрам. Мастацтва не аўтаматычна робіць з вас добрага чалавека. Тое самае, як вы можете, не ведаю, там, набыць 100 кніжак і не прачытаць іх. Набыць іх, каб яны у вас на паліцах стаялі, прыгожа там вам інтэр'ер афармлялі. Вы можете прачытаць іх і не зразумець. Ці вы можете прачытаць іх і зразумець па-рознаму. Вось вісіць адна карціна, да яе падходзіць першы чалавек і кажа, як прыгожа, як эмацыйна, фантастыка. Другі падходзіць трэба і кажа, як арыгінальна, як ніколі такога не бачыў. Падыходзіць трэці і кажа, бах, яшчэ за 50 год да вось гэтага ніяк я не трапляю ў маю Еву з-за таго, што адлюстроўваецца гэта ўсё зеркальна. За 50 год да Хаіма Суціна такі-то гэта ўсё зрабіў. Чацвёрты чалавек падыходзіць, кажа, я абураны.
мои рэлігійныя пачуцці абураныя, спаліць гэты твор. А пяты кажа ўвогуле: ой, Ванечка, не глядзі на гэта, тут цёценька голая, не можаш ты на гэта глядзець. То бок твор не можа быць адказным і не можа аказваць 100% эфект на ўсіх. Залежыць, хто падышоў, як паглядзеў, і у залежнасці ад сваёй асабістага бэкграунду і сітуацыйнага кантэксту, як спажыў гэта ўсё. Апошняе пытанне. Раней у эру даінтэрнетную, калі была іншая камунікацыя, мастак мог быць вядомым толькі тады, калі яго там хтосьці заўважыў, хтосьці дапамог. Сёння мы такіх людзей называем там менеджерамі ці прадюсерамі. Сёння гэта практычна кожны можа зрабіць на інстаграме, выставляць свае здымкі, ці карціны, ці музыку рабіць. Ці зрабіла гэта культуру нашмат багацейшая, ці зрабіла, адкрыла суперкласных мастакоў і перавярнула, фактычна рэвалюцыю учыніла? Інфармацыйна так. Пры гэтым гэта разбурыла, канешне ж, канон як такое. То бок у нас існаванне якогось канона, як набора спасылак, набора імёнаў і гэтак далей, ён цягам 20-го стагоддзя, канешне, разбурыўся і ў 21-м ввогуле знік. Бо калі ўзгадаць пакаленне, напрыклад, маіх бацькоў, то там, не ведаю, 70-е, 80-е, тое, што ты слухаў, тое, як ты апранаўся, тое, каго ты чытаў, гэта быў набор маркёраў, які дэманстраваў, хто ты ёсць, і калі ты хацеў належыць да якосці групы, то ты павінен быў ведаць, хто такі там Віктор Цой, хто такі, значыцца, Барыс Гребеншчыкоў і якія-небудзь там свердлоўскія рокеры. А пры гэтым, я кажу, напрыклад, пра выпадак маіх бацькоў, а пры гэтым яшчэ было кола, хто ведаў беларускую музыку, так? І вось, напрыклад, мая сям'я хутчэй у такое не зусім трапляла, і для мяне беларуская культура познесавецкая і постсавецкая сталася адкрыццём ужо значна пазней, як і беларуская мова. То бок інтэрнэт, сродкі гуказапісу і гукаўзнаўлення, гэта ўсё зрабіла рэвалюцыю ў інструментах дасяжнасці гэтага контенту і кантакту паміж творцай і аўдыторыяй. То бок раней ты там залежаў ад мецэната-замоўшчыка цалкам, пасля ты залежаў ад якога-небудзь бренду, гуказапісу і там ці якіхсьці там вараціваў вось гэтага шоу-бізу, а ў які-то момант з'явілася вось гэтая сітуацыя, калі ты запісаў нават сэмпл, закінуў у соцсеткі і, спрошчана кажучы, прачнуўся знакамітым. Але ж важна разумець, што каб граць на гэтым поле, трэба яшчэ і працягласць. То бок не толькі талент, але і упартасць, і часам гібкасць і адаптыўнасць, а часам наадварот непахіснасць творчай пазіцыі. Гэта ўсё грае, і мы ніколі не можам пералічыць неабходныя элементы для таго, каб штосьці стрэліла, і стрэліла не проста як мікрафеномен, як бліскавіца, а як якосьці, менавіта ўжо феномен агульнакультурнага маштабу. А для гэтага ўсё яшчэ толькі інтэрнэтам не абмяжоўваецца. Трэба рабіць кар'еру, трэба рабіць паслядоўнае дасягненне, і самае галоўнае, трэба удзельнічаць у яшчэ больш значнай канкурэнцыі. Бо зараз ты вось захапіў увагу аўдыторыі, але твоя хвіліна пройдзе, тык-ток відэа будзе перагорнута на наступнае, і там будзе іншы, і яшчэ тысяча іншых. І калі раней ты канкураваў, ўсё ж такі у сваім асяроддзі, напрыклад, у сваім горадзе, у сваёй краіне і гэтак далей, то зараз на тваю патэнцыйную аўдыторыю могуць трапіць творцы з усяго сусвету, і наадварот,
аўдыторыя можа спажываць увесь сусвет. Таму стала і лягчэй, і складаней, то бок структурна складаней і цікавей. Дзякуй вялікі, Мікіта. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, што сёння маім госцем быў мастацтвазнаўца і экскурсавод Мікіта Моніч з Мадрыду, які раней працаваў у Менскім мастацкім музеі нацыянальным. Мы гаварылі пра мастацтва, пра культуру, навошта яны патрэбныя сёння. Пішыце ў каментары да гэтага відэа або да аўдыё ваши адказы на пытанні, якія музеі вам падабаюцца, за што вы канкрэтна цэніце мастаку, якія вашыя любімыя, і не толькі ўвогуле культуру. Тады гэтае відэа змогуць пабачыць і пачуць аўдыё як мага больш людзей. Калі, канешне, для вас бяспечна ставіць гэтыя лайкі і пісаць каментары. Для вас у працы працаваў я, Дзмітрый Гурневіч. Гэта быў падкаст «Куды коціцца свет». Усяго вам самага добрага. Заставайцеся са свабодай. Куды коціцца свет?